У іх розная знешнасць, узрост, імёны, але ёсць адно агульнае. Гэтыя дзеці волей-няволей апынуліся пад уладай цяжкай хваробы. Аб страшным дыягназе сваёй дачушкі Ганны Юлія Кавальчук даведалася пасля родаў. Зараз дзяўчынцы 11, і ў яе чацвёртая стадыя ДЦП. Спасибо, то, что вот есть такие люди, что вот, ну, приглашают бесплатно где-то вот выйти, развеяться, отдохнуть, пообщаться и поддержать друг друга. У васьмігадовай Карыны Ганчук анкалогія. З гэтай хваробай дзяўчынка змагаецца ўжо больш за 6 гадоў. Огромное спасибо организации «Красный Крест» за их помощь для наших деток, за то, что всегда не оставляют нас без внимания. Калі Ганна і Карына ўжо неаднойчы хадзілі на цеплаходзе па Мухаўцу, то 12-гадовая Вераніка упершыню. Мне очень понравилось, мне очень тут нравится. Тут здорово. Гэтыя дзеці абмежаваны ў сваіх магчымасцях, але яны разумеюць усё і адразу адчуваюць дабрыню, ласку і вяселле. Мне кажется, мы достигаем своей цели. Это показать детям, что их любят, что они не одни и что о них заботятся. На теплоходе у нас развлекательная программа для участников. Завіталі сюды і клоуны, якія разнастаілі прагулку. А на беразе ля прычала для ўдзельнікаў урачыстасці былі арганізаваны фотазоны і шоу мыльных бурбалак. Ганна Быкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».